Беларуска выкладае анатомію палякам. Што такое голы нетворкінг па-беларуску? Чаму польскія дамы культуры гэта кайф? Гэта падкаст зроблены ў Польшчы і мяне завуць Тацяна Дзямчук. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Прывітанне. Вітанечкі, Таня. Прывітанне, Ніна, дзякуй вялікі, што прыйшла. Я ўжо прям предвкушаю, як мы з тобой будзем размаўляць пра тыя розныя, абсалютна з розных бокаў сферы, з которымі ты тут узаемадзейнічаеш, але хочу так пачаць традыцыйнага, як даўно ты ў Польшчы? Па-першае, дзякуй вялікі, што запрасілі, мне вельмі прыемна. Сёлета у пачатку жніўня ўжо было 3 гады, як я тут. І это была адразу Варшава? Так, адразу Варшава, і больш за тое гэта быў мой першы прыезд у Варшаву. Я да гэтага ніколі не была. І ўвогуле в Польшчы ці это быў... Ну, да гэтага я была ў Кракаве, бо я выбірала паміж Кракавам, Варшавай і Гданьскам, выбірала здальна. Як я расказвала сваім сябрам, я проста выбрала 3 гарады, составила свае ўражанні праз інтэрнэт, што мне падабаецца. Раскажи, што за крытэрыі былі? У мяне проста сваё было. Я паглядзела мапу, это был стресс, я такая, так, сябры, где ёсць? Вот. На самой справе ў маім спісе Варшава была апошняя. І я выбрала апошнюю з канца і пераехала сюды. Ну, крытэрыі на самой справе я вельмі моцна звяртаю ўвагу на эстэтыку горада, падабаецца, не падабаецца. Першым месцам у мяне стаяў Гданьск, проста таму, што там ёсць опцыя сесть на трамвай і прыехаць на мора. Кракаў, таму што ён нагадвае мой любімы Львоў па сваёй атмасферы. Ну, а трэцім месцам у мяне была Варшава, таму што гэта сталіца, і ў Варшаве у мяне больш за ўсё знаёмых, сяброў і так. І атрымалася, што вот так на Варшаву. І перамаглі сябры і знаёмыя. Так. Было такое, чаканне, рэчаіснасць па пераезду. У чымсьці расчаравалася, можа, што наадварот паказалася класна, што так, думала, будзе гаршэй. Не, на самой справе у мяне не было чаканняў, я нічога ў галаве не рысавала, не малявала, і першы час быў такі перыяд, калі я трошачкі знаходзілася ў ружовых акулярах, мне падабалася абсалютна ўсё, бо на самой справе Варшава пшепенькна, гэта фантастычны горад, ён складаецца як проста канструктар з розных частак, кожная па-свойму цікавая. Гэта было каханне з першага погляду, і яно ў маім жыцці і зараз. Я сапраўды люблю Варшаву, я рада, што я тут. Таксама закаханую Варшаву. Мы з тобой тут селі, 2 варшавасілкі. Так, ну так ёсць, гэта праўда. А чым займалася? Ну, то бок, 3 гады таму, гэта якая праца, як ты пераязджала, чым тут? У мяне быў не вельмі радасны сцэнарый па працы, таму што у мяне не было рэлакейта, я прыехала, і мне трэба было шукаць працу з нуля, і даволі доўгі час у мяне гэта не атрымлівалася. А што шукала? Што шукала? Вось таксама было цікава, таму што я не падрыхтавалася да вось гэтага пытання пошук працы і вырашала яго ў моманце, калі ўжо прыехала. Я проста склала ўвесь свой досвед папярэдні, які быў, і думала, што ж з гэтага я магу тут знайсці. А можаш так літаральна пару тэзісаў, там, што я ўжо ведаю, але нашы гледачы пакуль не ведаюць, што за досвед быў? Пачынала я з вышэйшай медычнай адукацыі. Ты доктар? Так, я эпідэміолог у мінулым. Потым у маім жыцці з'явіўся новы кірунак, гэта дызайн і фларыстыка. Я скончыла міжнародную школу фларыстычнага дызайну і думала, што гэта будзе як проста творчае хобі, але мяне туды зацягнула даволі надоўга, і я працавала выкладчыцай і менеджеркай у школе фларыстыкі доўгі час, і потым у маім жыцці з'явіўся маркетынг, і кавалачак часу я
папрацавала ў маркетынгу кіраўніком іміджавых праектаў у сеткі заправак. То бок з творчага кірунку фларыстыкі я перайшла у Эпідэміялогія. так, эпідэміялогія, фларыстыка, сетка заправак. Вось 3 такіх. Калі б гэта быў падкаст не столькі, ведаеш, пра інтэграцыю ў Польшы, я б яшчэ багата запытвала, ведаеш, як, да, ну, чаму, як менавіта ты вырашыла Лёс настолькі... склаўся так. Окей, на гэтым пакуль і пакінем, я цябе потым за кадрам параспытваю, таму што цікава. І атрымліваецца, вось гэты працоўны досвед ты тут как-то так скампілявала? Складана было яго скласці так уразам, бо стаяла моўнае пытанне. На момант майго пераезду ў Польшы у маім багажніку было 8 заняткаў з рэпетытарам па польскай мове. То бок гэта частка курсу А1. Гэта дзень добры, да відзення, прыпрашам, дзякуе. Ну, то так, умоўна кажучы. Але на гэтых 8 занятках я неяк смагла арганізаваць свой быт, арганізаваць нейкія папяровыя пытанні, і ўсё гэта за дапамогай нейкай такой унутранай упэўненасці, адвагі, і проста мне трэба, таму я іду і раблю. І крыва-коса з беларускай, з польскай я, ну, неяк так спраўлялася. І я даволі хутка зразумела, што я прыехала сюды не госцем і не турыстам, я прыехала сюды жыць, і мне вельмі моцна не хапае для камфортнага жыцця ўзроўня мовы. Бо мова — гэта адзін з асноўных маіх працоўных інструментаў быў заўсёды, і мне было супер некамфартова, таму што я пераўтварылася ў першакласніцу, з чалавека, які вельмі любіць паразмаўляць. Я працавала настаўніцай, працавала з людзьмі і выкладала творчы кірунак, дзе, ну, гэта быў мой асноўны інструмент. А тут я не магу скласці словы ў такой развёрнуты сказ, і мне трэба з тым запасам, што я маю, неяк так выкручвацца. Было супер незручна, супер некамфартова. І я зразумела, што для таго, каб выйсці на новы ўзровень, мне патрэбна знайсці палякаў і прыцягнуць іх у сваё жыццё. Бо тое, што ты жывеш у Польшчы, яшчэ не азначае, што ты будзеш размаўляць на польскай мове. Асабліва ў Варшаве, дзе ўсе патрэбы можна сапраўды закрыць. І таму я мэтанакіравана пачала думаць, як свой досвед скласці так, каб знайсці працу менавіта ў польскім асяроддзі з палякамі. Вось. І колькі табе спатрэбілася часу для таго, каб гэтую мэту ажыццявіць? Часу спатрэбілася мне роўна столькі, каб мне прыйшла адмова ў карце побыта. З поводу таго, што няма падстаў майго знаходжання ў Польшы. І на працягу тыдзень або 2 я знайшла працу, дзе мяне ўладкавалі на умову працы, якая так неабходна бывае для некаторых дакументаў. І гэтую працу я знайшла праз сваё фларыстычнае кам'юніці. Гэта была праца ў польскай квяцярні. І некалькі месяцаў я працавала ў такой даволі старой польскай квяцярні. Хапала ўжо на той момант мовы? Так, хапала, бо на пачатку я там працавала з вельмі такімі простымі камунікацыямі, але чым быў плюс гэтай працы, што там кліенты не ўспрымалі квяцярню як месца, дзе яны зайшлі, нешта купілі і выйшлі. Гэта была частка іх такога асабістага жыцця. Яны адзін аднога там ведалі, яны ведалі і ўладальніцу квяцярні, і ўсіх, хто працаваў па імёнах. І калі прыходзілі, гэта зацягвалася на 15-20 хвілін размоў пра жыццё, абмеркаваць нейкія пытанні, навіны, расказаць, падзяліцца сваім жыццём, нейкімі цікавосткамі з Варшавы або там, ну, не ведаю, навін свету, падарожжамі, ўсё такое. І я не чакала, але такая праца вельмі як бы расшырыла гарызонты маёй мовы. Так. І колькі ты там працавала? Можа, паўгады, недзе так, 6-7.
можа А нават ты как-то 8 паралельна месяцаў. курсы нейкія, ці гэта менавіта ты ўжо на працы вучыла мову? Я вучыла на працы, чытала кніжкі, глядзела польскіх блогераў, слухала музыку. Увогуле ўсё пачалося з музыкі. Калі я сюды пераехала, я пачала слухаць польскую музыку вельмі актыўна, і бо у мяне таксама было з украінскай. Я даволі добра ведаю украінскую мову, і аналогія такая самая. Украінская у мяне пачалася з песняў. Калісьці ў свой час «Акеан Эльзы» быў мой любімы гурт, і спачатку некаторыя словы для мяне былі такія, што там Вакарчук спявае, я не разумела. І зараз я вольна валодаю украінскай мовай, чытаю і магу нават паразмаўляць. Я узгадала про Вакарчука, я доўга не могла зразумець, што такое майже вясна. Што такое майже і майбутнє. Боже, я чамусьці какой-то... Зараз я магу гаварыць на беларускай, размаўляць на беларускай мове, ужываючы выпадкова украінскія словы, і магу гэта нават не адслядзіць і не заўважыць. Так. А што можаш параіць з польскіх песен для людзей, которые вот зараз, не ведаю, хочуць сябе так акружыць мовай, ужываць яе праз розныя сродкі? Я просто параю тое, з чаго пачынала я. Гэта была маладая польская спявачка Санах, у яе вельмі прыемная вымова і даволі нескладана разабраць словы. Гэта быў, гэта ўсё такая папулярная музыка, гэта быў Давід Квяткоўскі, гэта быў... Пасядла, Давід Падсядла, так. Я нават калісьці спаткала яго ў Варшаве на майскія свята. Потым гэта былі Дар'я Зав'ялаў, гэта былі... і памяць падводзіць. Ну і нормально. Мне падаецца, это ўжо как бы такая прям ліста. Музыка, ты сказала музыка. Потым я пачала глядзець польскіх блогераў. Польскія блогеры. Тут магу параіць Міхала Раскошнага, які вядзе кулінарны блог, вельмі мне падабаецца. Таксама яго перыядычна ў сярэдмесці можна сустрэць. Кніжкі пачынала чытаць, і выпадкова мне так пашчасціла, вось праўда кажу, пашчасціла, бо я трапіла на курс арганізаваны для артыстаў з Беларусі пераехаўшых. Я падала заяўку. У Беларусі я таксама уваходзіла ў склад Саюза дызайнераў у свой час, таму, у прынцыпе, магла падацца на такі курс. Выслала сваё таксама рэзюмэ творчае і прайшла. Што самае дзіўнае было, што гэты курс быў на ўзровень B21, але у мяне ёсць такая асаблівасць, я вельмі добра пішу тэсты. А каб прайсці на гэты курс, мне трэба было скласці тэст, тэставае заданне. Узровень у тебя быў ніжэй насамрэч? Так, у меня ўзровень быў ніжэй, і у нашай групе я была такая стабільная троечніца. Але дзякуючы таму, што ўсе мае аднагрупнікі былі вышэйшыя па ўзроўню, я як бы старалася дацягнуцца да лепшых. І гэта было крута. І крута было, што наша выкладчыца Малгажата, яна таксама была полька, якая нічога не разумела на беларускай або расійскай мове, таму хочаш не хочаш, круцісь і распавядай, што на тэму. А дарэчы, потым аказалася, што яна моя суседка, і мы цяпер разам ходзім піць каву час ад часу. Што было далей? Далей, я зразумела, што мне ўжо трошачкі цеснавата ў рамках квяцярні, бо то не зусім як бы не да канца мая праца. Я пачала шукаць ўжо штосьці больш цікавае для сябе, і я вельмі люблю выкладаць. Настаўніцкая праца для мяне гэта была заўсёды не толькі праца, гэта была справа для душы. І я вельмі сумую па дзяўчатам, якія засталіся у Беларусі і з якімі у мяне пасля маіх курсаў склаліся такія сяброўскія адносіны. І я вырашыла, што мне гэтага не хапае, і даволі доўгі час я спрабавала тут арганізаваць свае фларыстычныя курсы, але па розным абставінам гэта у мяне не атрымалася. І таму вось мне проста
стрельнула ў галаву, а чаму не? Чаму Я не абажаю гэтыя гісторыі, калі просто што-то страляю ў галаву. Ну, Ведаеш, ну, што это? на самой справе так і было, бо я просто сядзела і думала, што шукаць, што шукаць. Скажу чесна, гэта было яшчэ страх з іншага боку, бо, напрыклад, ісці па старане маркетынгу мне было просто страшна. Я не адчувала ўпэўненасці, у тым ліку моўнай. Я разумела, што я не змагу на даволі высокай прафесійнай мове весці камунікацыі, мне так здавалася. Пры тым, што потым я пайшла працаваць настаўніцай. Ну, то бок гэта ўсё страхі псіхалагічныя ўсярэдзіне, якія ставяць блокі і не даюць ісці далей. І гэта вельмі вялікая праблема знаходжання ў іншамоўным асяроддзі, што мы самі блакуем сябе. Багата сораму. Так, Вельмі так, багата так. сораму, так, як мы І сябе адчуваем. гэтага не трэба рабіць. Проста трэба праз гэтыя блокі пераходзіць і ісці наперад. Як кажуць, у беларусаў няма кірунку назад, толькі наперад. Далей што было? Я так аглядзелася па баках, зразумела, што ў Польшчы даволі вялікая дзяржаўная падтрымка сферы культуры. І тут даволі развітыя накірункі дамоў культуры. І яны не такія, як у нас у Беларусі, што ніхто туды не ходзіць, калі ходзяць, я не ведаю людзей, якія туды ходзяць. А тут гэта вельмі развіта, туды ўкладаюцца і грошы, яны выглядаюць сучасна і сучасныя мерапрыемствы. І я таксама склала сваю прапанову па майстар-класах і выслала па ўсім самым крупным дамам культуры Варшавы. І з той пары я рэгулярна супрацоўнічаю з макатоўскім домам культуры «Кадр», такі сучасны, прыгожы, там вельмі клёвыя дзяўчаты працуюць, і мы з ёй ўжо такое на адной такой прыяцельскай назе. І перыядычна недзе раз-два разы ў сезон я там пачала праводзіць майстар-класы і да гэтага часу. Так, фларыстычныя, творчыя для дарослых і для дзетак больш рэдка, часцей для дарослых. Таксама хочу сваім досведам падзяліцца, таму што я праводжу майстар-класы ў Жалібожскім доме культуры. Это карацей насупраць майго дома, там дзе я жыву. І як это было? Я ўсё хацела танцы праводзіць інтуітыўныя, ну каб да з псіхалагічным это всякай гісторыі. І я да іх прыйшла, я вельмі, боже, как я стрымалася, я не пісала, я прям хацела, да іх прыйсці, говорю, я хочу праводзіць майстар-клас. Но у нас как бы, а у них оказалось, афиша была на 3 месяца наперед. Я говорю, я вам все вышлю, выслала, им они мне не отповедали. Я вам все говорю, я вельми хочу. Они такие, короче, ладно, давайте один раз поглядим, как у вас отрымается. Але говорит, у нас совершенно на танцы никто не приходит. Я говорю, ко мне придут. Вот, и короче, да, и до меня реально пришли, але это были спочатку все белорусы. Вот, але потом другий раз уже поляки так само пришли, тому гэта мне падаецца файная ідэя, як можна інтэгравацца таксама, прыходзіць, это заўсёды бесплатна. Там ёсць і платныя і бесплатныя, дарэчы. У вас платные и бесплатные? Усе платные. Можа, ёсць нейкая частка. У нас просто бесплатных много на Жалібожі. Я одразу скажу. Едем усе на Жалібож. Вот, и это можно прям записываться, там есть такие стрэфазаенч, вот это все. И таким чином и проводить свои майстар-классы, это дастаткова реально просто прысылаюць эту праграму, яны вельмі адгукаюцца на гэта. Так, я хочу сказаць, што я, напрыклад, ставіла для сябе пытанне, што калі б, напрыклад, я пераехала ў Польшу і або ў мяне ўжо была б такая сталая праца і мне не трэба было б шукаць працу, або, напрыклад, у мяне былі іншыя крыніцы даходу і таксама, напрыклад, няма патрэбы шукаць працу. Што рабіць, як інтэгравацца? Я б таксама пайшла па культурнай сцежцы і развівала больш яе. То бок я б хадзіла на розныя івенты, якія арганізоўваюць палякі, майстар-класы, выставы і ўсё такое звязанае з культурнай сферай. Бо, па-першае, там і людзі адкрытыя, і ўсе з прыемнасцю такой да цябе ставяцца, таму так. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі «Панцерык» смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак.
Я так загадково усміхаюся, тому що там зараз буде моя любимая частка історії про твою викладацькую дзейнасць, которая меня вельмі уразила. Далей я рызыкнула і вырашыла выслаць свае CV у школы паліцыяльныя і вырашыла выслаць па кірунку фларыстыка, бо ў маёй галаве гэта быў самы просты шлях, што свае навыкі фларыстычныя мне прасцей за ўсё рэалізаваць тут. І я зразумела, што рэалізацыя фларыстычных навыкаў у якасці фларыста для мяне не суперцікавая, бо гэта ніколі не была маёй асноўной дзейнасцю. А вось выкладанне, мяне проста зацягвае, і для мяне гэта кайф, і я вырашыла, паспрабуем гэты кайф перанесці на польскую мову. Можа, атрымаецца. Ці будзе такі кайф, да? Скажу адразу, не. Першыя 2 месяцы гэта быў шок. Цябе ўзялі? Хутка ты знайшла? Мяне ўзялі, я выслала, не памятаю колькасць школ, у якіх я выслала сваё рэзюмэ, і мне прыйшоў адзін адказ, і мяне адразу запрасілі на сумоўе, і я прыйшла, і ў гэты дзень мяне ж і прынялі. Больш за тое, я такога таксама не чакала, бо маё сумоўе па працягласці было хвілін 15, напэўна. І не тое, што мяне тэставалі, а я прыйшла, мяне як бы ўжо ўзялі, і гэта была проста такая размова. І то быў абсалютны для мяне шок, як так. Аказалася, што проста ў мяне было настолькі крутое прафесійнае партфоліо ў гэтым накірунку, што як бы я ім падышла нават без размовы. І таму, вось так склалася. І я пачала выкладаць фларыстыку, гэта паліцыяльныя школы. Там гэта кароткі курс гадавы, дзе дарослыя людзі могуць атрымаць новую прафесію. І вось на фларыстыцы курс цягнецца 1 год. Я разумела прыкладна, што будзе, але ўсё роўна, калі ты акунаешься ў сферу, для мяне было вельмі цяжка, бо я заўсёды глядзела на фларыстыку як на вельмі творчую дзейнасць, і ў мяне заўсёды быў у маёй працы такі абсалютна крэатыўны, творчы, сучасны падыход, а тут мне выдаюць праграму на план, і там не толькі адзін прадмет выканывання кампазіцый фларыстычных, а там 6 тэарэтычных прадметаў і 1 практычны. І, напрыклад, я прыхожу на працу а 8 раніцы, і у мяне заняткі да 6 вечара, напрыклад. І я разумею, па-першае, у мяне першы месяц пасля кожных заняткаў былі дзікія мігрэні. Мой мозг крытычна не хацеў ісці на гэтую працу. Я заходзіла, мяне адразу кідала ў жар. Былі нават такія сітуацыі, што я разумела, што я ўся мокрая ад стрэса. Я проста, у меня нават была з сабой, брала з сабой зменнае адзенне. Я выходзіла, магла нават схадзіць памыцца, таму што настолькі арганізм не прымаў, і для мяне гэта было стрэс. І я зразумела, што гэта кірунак у нікуды проста. Калі і так далей працягнецца, то на што такая праца? А у цябе студэнты былі обцекрыёўцы, ці гэта былі палякі? У мінулым годзе у мяне была група палова на палову, 50% гэта былі палякі, 50% гэта іншаземцы. А зараз у мяне у гэтым годзе у мяне група 100% гэта палякі, і з мінулага году, з другога семестра у мяне, акрамя фларыстыкі, дадаўся яшчэ другі кірунак, пра які я потым раскажу. Але вот я б хацела яшчэ скончыць пра фларыстыку, і нават не пра свой досвед, а пра падыход, моўны падыход, таму што я ведаю, што вельмі шмат людзей, нават маіх знаёмых, яны баяцца кантактаваць на польскай мове, і у мяне быў проста дзікі вось у сярэдзіне страх, што я апраставалосю падчас заняткаў, што я буду размаўляць з памылкамі. Ты ж і настаўніца. Так, вось гэты ўзровень, што я настаўніца, а я буду размаўляць з памылкамі, уводзіў вось мяне ў такі стан. У стан
тотальнага неразумення сітуацыі ў стан дзікіх мігрэняў, калі я магла выходзіць адтуль па сценачцы вось так. І то было цалкам нездарова, і то ўсё сядзела роўна тут, у маёй галаве. Дапамаглі некалькі рэчаў. Першае, гэта падтрымка маіх слухачоў, бо сапраўды мне дасталася проста топавая група, вельмі іх люблю. Вельмі вялікая падтрымка была з боку польскіх маіх студэнтаў. А другая рэч, у нейкі момант я згадала сваё навучанне ў медычным універсітэце, і там у нас паталагічную анатомію вёў выкладчык іншаземец, і у яго была вельмі добрая расійская мова, даволі добрая, але ўсё роўна быў вельмі моцны акцэнт, і я слаба яго разумела, калі чэсна, і я згадала, што моя вучоба таму прадмету складалася з вялікага адсотку самастойнай працы. І гэта як бы не было дрэнна. То бок, гэта ж як бы была моя праблема, што я не вельмі добра яго разумею. І тут я проста згадала гэтую гісторыю ў галаве. Іна, так ты ж такая ж. Ты проста вось як той твой выкладчык. Стаўся прасцей. Ты ж клёва ведаеш свой прадмет, ты яго любіш, ты умееш данесці, паказаць, цябе ўсе разумеюць, цябе ўсе падтрымліваюць. Нема праблемы, што слухачы выходзяць з непаразуменнем. Ты тогда распавядаеш, прям, ведаеш, так дыханне перахоплівае ад таго, сколькі стрэсу так гэта было. Я ведаеш, ты яшчэ так падумала, сапраўды, калі мы жылі ў Беларусі, прынамсі у мяне, у мяне было вельмі мала досведу камунікацыі з іншаземцамі в плане якой, не то, што яны там прыязджалі, ці я кудысьці выязджала, а каб, напрыклад, у мяне на парах вёў хтосьці па-расейску, але з моцным акцэнтам. Ці я прыходзіла ў краму суседзі, а са мной размаўляў хтосьці з моцным акцэнтам. Таму што, па сутнасці, я ў Беларусі сутыкалася больш, з беларусамі. Я думаю пра тое, што, сапраўды, тут, можа, больш і нават талеранцыі да гэтай рознасці. І што мы, можам абапірацца на тое, што это нармальна, вообще-то, размаўляць на мове з акцэнтам. І нават калі ты забудзеш нейкае слово, і нават калі ты гэта прызнаеш і скажаш, што ты штосьці забыў, нічога табе не зробяць. І гэта проста трэба зразумець. У меня была гісторыя, калі ўсё ж такі польская мова выйшла з майго чату. І гэта быў быў дзень, калі вось так заняткі дліліся з раніцы да вечара, і вельмі інтэнсіўна, актыўна і ўсё такое. І ў нейкі момант я штосьці там малюю, паказваю, і я разумею, што мозг сказаў стоп. І я далей просто... Мозг такой, цяпер слова больш табе не дам. А больш запас скончыўся, і думкі таксама закончыліся, і ўсё, да відзення. Я такая разумею, што далей нічога такога цікавага я ўжо не раскажу. Я такая... Робім перапынак 5 хвілін, я сяджу на перапынку і думаю, што ж рабіць, я далей не выцягну. І я проста за гэты перапынак прыдумала творчае заданне, з якім я адправіла слухачоў дадому і сказала, сустрэнемся заўтра і паглядзім, што вы там зрабілі. А цяпер размаўляйце вы. Так. Што за другі прадмет? Так. І, відаць, па выніку першага семестру і па выніках экзаменаў і ўвогуле таго, што адбывалася ў школе, неяк усё ж такі я сябе добра зарэкамендавала. І да мяне звярнуліся з прапазіцыяй перайсці на медычныя кірункі. Так, таму што першая моя адукацыя гэта медычная, і яна вышэйшая адукацыя, і для такіх падставовых пачатковых школ, дзе ёсць медыцынскія накірункі, такі ўзровень падыходзіць для таго, каб выкладаць. І мне далі час на падумаць, ці згодна я весці напрамак анатоміі. І да гэтага пытання я ўжо падышла з боку такой цікавасці, ці я змагу, бо медыцына... Там жа слоўніцтва іншае зусім. І больш за тое, я не вучыла медычны польскі, гэта абсалютна іншы накірунак. І
Увогуле медыцына ў маім жыцці была ўжо даволі даўно, і я думала, што гэта гісторыя амаль скончаная. Канешне, калі я пераехала ў Польшчу, я падумала, што можа мне ўсё ж такі згадаць свой медычны бэкграунд, але то даволі далёка было. І тут гэта прыйшло да мяне само. Я не прасіла, а яно вось тут. І я падышла да гэтага пытання на самой справе як праектны менеджер. Я ўсім гэта кажу, бо так яно і было. Мне прыйшла прапазіцыя, і я такая думаю, што мы з гэтым робім? Першы варыянт, мы кажам «не», і не ўпутваемся, бо гэта важкая, цяжкая справа падняць анатомію і ўвогуле падняць медыцыну на польскай мове. Гэта проста забіць на сваё жыццё і вучыць медыцыну на польскім. І сказаць «не» гэта на самой справе самае простае, што можна зрабіць. Таму я вырашыла паглядзець шырэй. І я прачытала праграму, што трэба... І гэта не быў такі глыбокі курс анатоміі, гэта быў такі азнакамляльны кароткі курс. Я паглядзела, што павінны ведаць студэнты на выхадзе з гэтага курса, і зразумела, што гэта такі курс, у якім можна пагуляцца. Я вырашыла сказаць так і скласці праграму на свой лад і выстраіць заняткі так, каб гэта была цікавая гульня. Мой курс складаецца з 15 заняткаў, і кожны занятак я ператвараю у як такі таксама, можна сказаць, пазл з розных элементаў і складаю яго так, каб час пролятаў вось так, і каб пытанняў да мяне было мінімальная колькасць. Клас. Вось. Так а для каго ты па ітогу? Спецыяльнасць называецца тэхнік стэрылізацыі медычнай. Так, то бок гэтыя людзі будуць займацца інструментамі, інструментарыем, а анатомія для них гэта такая азнакамляльная гісторыя. Вось. Клас. Ну, так. Атрымліваецца, зараз ты вядзеш анатомію і фларыстыку, ці ўжо фларыстыку не? Так, і тое. І так, і ў гэтым годзе ў мяне 100% польскіх студэнтаў, і ў мяне вось такая вось весёлая гісторыя. Ці адчуваеш ты сябе зараз зінтэграванай? Так, адчуваю, бо акрамя працы у мяне склалася так, што ёсць кола знаёмых палякаў, ёсць даволі непаганы польскі нетворкінг. Я пастаянна знаходжуся ў нейкай камунікацыі так ці інакш з палякамі і не баюсь яе знаходзіць. І вось гэта таксама раю усім, нават калі вы не працуеце з палякамі, нават калі у вас няма доступу на кожны дзень да польскай мовы, шукаць і знаходзіць. І гэта самае галоўнае. Бо акрамя вось гэтых маіх такіх прац у мяне знаходзяцца нейкія кантакты, ёсць розныя там фрылансерскія праекты таксама з польскім асяроддзям. Гэтыя камунікацыі яны пераходзяць з працоўных у такія прыяцельскія, калі мы там можам разам кудысьці выйсці, пасядзець, паразмаўляць, там, вось такое. Не баяцца размаўляць, бо людзі не любяць закрытых людзей, і вам не будуць навязвацца, калі вы не хочаце быць адкрытымі, так? І таксама, што я заўважыла, калі мінулы год працавала, вось свой першы год у якасці выкладача, там, калі ў групе былі іншаземцы і палякі. Палякі, яны даволі адкрытыя да новых людзей, толькі што яны не будуць лезці самі. А нашыя студэнты, нашыя, я кажу усіх іншаземцаў, нашымі студэнтамі, бо гэта людзі, якія таксама пераехалі, нашы людзі. Вось, яны баяцца. І мне так хацелася, бо я ставіла перад сабой задачу на той год, паглядзеўшы спіс людзей і зразумеўшы, што ў мяне палова на палову, я ставіла перад сабой задачу не толькі выкладаць фларыстыку, а зрабіць інтэграцыю паміж польскімі студэнтамі і іншаземнымі студэнтамі. Які пашанцавала, я думаю, да. Сапраўды. Я спадзяюся, што так, і мне хочацца верыць, што так і было. Не ведаю, наколькі
атрымалася вось зрабіць гэтую інтэграцыю. Я спрабавала рабіць і розныя там папіць разам гарбатку, з'ездзіць разам на экскурсію ў батсад, штосьці там яшчэ, нейкія заданні групавыя. І заўважыла, што вельмі часта нашыя студэнты, яны баяцца таго, чаго баялася я. Яны баяцца рабіць памылкі і баяцца, што у іх недастаткова добры ўзровень мовы, таму з імі не асоба цікава камунікаваць і ўсё такое. Вось, дарэчы, з астатніх маіх такіх нетворкінгаў мы з сяброўкай ішлі міма ярмаркі мастацтва, зайшлі, там я пазнаёмілася з дзяўчынай, якая малюе. Потым я з ёй да яе схадзіла на майстар-клас. Зараз мы ідзем разам на выставу ў музеі сучаснага мастацтва. І на гэтым майстар-класе я разнаёмілася яшчэ з адной дзяўчынай, Старуні, якая ілюстратарка, атрымала ад яе падарак, свой партрэт. Там было суперміла. Ну і вось так. І гэтага бы не сталася, калі бы у нейкі момант я проста не праявіла абсалютна такой сваёй, нават не актыўнасці, а зацікаўленасці. Бо мне сапраўды былі цікавыя яе працы, і я не проста іх паглядзела, а я пра гэта сказала, запытала, я не пабаялася пачаць размаўляць. Мне досыць важную рэч кажаш, і ўвогуле это не датычыцца толькі іншаземцаў. Людзям важна, і людзі любяць, калі імі цікавяцца. Так, і цікавяцца шчыра. Вось галоўны такі поспех у нетворкінгу будзе тады, калі вы робіце гэта шчыра. Калі вам сапраўды цікава штосьці, і вы гэта не прыхоўваеце, а не баіцеся аб гэтым сказаць. І вось гэта шлях да поспеху. Якія планы? Калі хочаш дзеліцца гэтым? На самой справе у эміграцыі, мне здаецца, вельмі складана штосьці планаваць. І я гэта зразумела на сваіх першых кроках, калі я планавала штосьці адно, у выніку атрымалася зусім інакшае. І эміграцыя гэта ўвогуле такая частка жыцця, дзе вельмі шмат энергіі ідзе на адаптацыю і на пошук сябе ў гэтым новым асяроддзі, на асазнанне сябе. І таму для мяне вось гэта слова планаванне, яно не стаіць обак са мной. Я проста як бы іду па сцежцы і як далей свае крокі проста тэстую. Ці там упэўнена ці не, то бок у мяне няма гарызонту планавання вялікага, ён даволі кароткі. Зараз мне цікава ўсё ж такі расшыраць сваю дзейнасць і прафесійную, і упэўнена ісці. Так. Ну, то павадзення. Дзякуй табе вялікі. Ці ёсць штосьці, пра што яшчэ хацела, но не сказала? Мне, напэўна, хацелася бы усім, хто даслухае гэты падкаст. А ўсе даслухаюць? Спадзяюся, усе даслухаюць. Пажадаць смеласці, не баяцца, размаўляць, шукаць і знаходзіць, і інтэгравацца ў польскае асяроддзе, бо на самой справе, калі ты жывеш у краіне, больш камфартова ведаць мову і ўжываць яе без страху. Вось. Дзякуй табе вялікі. Дзякуй вам.